Шахтёр Батэ, процьма прагнозаў і шквал эмоцый. Дынамо Мінск Славія насуперак чаканням. Торпеда Белаз Белшына, колавае дэрбі ў Жодзіна. Вітаем вас, шановныя панове. Нарэшце дачакаліся, што не тур, то інтрыга, што не гульня, то змаганне. У пятніцу вечарам все аматары футбола сталі сведкамі захапляльнага і нервовага шоу у Салігорску. Хто паспяшаўся нават назваць гэты матч галоўным і вызначальным паядынкам усяго першага тура. Тутбай і Беларуская федэрацыя футбола падрыхтавала аператыўны і падрабязны агляд усіх матчаў першага гульнявога дня. Таму пачынаем без залішніх сантыментаў. Тур 9, дзень першы. Шахтёр Батэ. Бязлітасная бітва двух калектываў і двух трэнераў. Ці добра вывучылі сапернікі адзін аднаго і якія сюрпрызы падрыхтавалі да пачатку паядынку. Стаўкі і чаканні напярэдадні былі занадта высокімі. Батэ прагнуў перамогі, Шахтёр таксама. Ці апраўдаліся выдадзеныя авансы? Кошт любой памылкі суцэль мог стаць ракавой. Свяковы матч тура павінен быў слушна расставіць усё па сваіх месцах. Звяржэнне з трона усталяванага гегемона прагнулі адны, аднаўленне турнірнай справядлівасці прадказвалі ў супрацьвагу другія. У выніку не атрымалася ні таго, ні іншага. Абедзве каманды выйшлі на поле звышматываваныя і зусім не збіраліся міндальнічаць і асцярожнічаць адзін з адным. Але дзеля справядлівасці азначым, вастрэй кусалі ўсё ж такі госці. 21-я хвіліна павінна была ашчаслівіць Дмітрыя Ліхтаровіча, які ў неўласцівай яму манеры амаль па-бразільску падцінаў мяч у кут. На абарону гаспадароў выступіла штанга. Крыху пазней Павел Нехайчык з левага фланга прастрэліў на Арцёма Канцавога, але крыўднік гарнякоў апошніх гадоў такі не здолеў скарыстацца раскошным падарункам і праштурхнуць мяч у пустыя вароты. Мікалай Януш мог сарваць вісты паловы запоўненага будаўніка, але прабіў вельмі прамалінейна і без хітрыкаў. Для Андрэя Гарбунова гэта нават не размінка. Самы ж крыўдны промах на рахунку Александра Паўлава. За 2 хвіліны да канца матчу герой мінулага тура пасля пасу Александра Глеба замест чаканай гарматы адлюстраваў балетная па. Кіксануты мяч з метра адправіўся на пошукі здзічэлых вераб'ёў. 0-0. Юрый Цыгалка чацвёрты матч запар трымае свае вароты на замку. Па ўсіх канонах жанру сталічнае Дынамо павінна было проста і штодзённа пакласці на лапаткі дагасаючую Славію. У актыве гаспадароў значыліся 3 перамогі запар, у пасіве гасцей 3 абаранкі. Кантраст быў прыкметны неўзброеным вокам, але ці то залішняя самаўпэўненасць, ці то будзённая недаацэнка у выніку балюча грынулі з нябёсаў на землю напышлівых мінчан. Падапечныя Юрыя Малеева зусім не стушаваліся грознага суперніка і ў пачатку гульні першымі абавязаны былі размачыць лік. Пасля падачы Міхайла Цакіша Андрэй Шыракоў магутна прыклаўся галавой. Захаваць сухімі вароты гаспадарам дапамаглі вокамгненная рэакцыя Александра Гутара і жалезная стрыманасць галоўнага арбітра. Нарадзіўся спрэчны эпізод. У пачатку другога тайма Славія на дзіва не замкнулася ў сябе і працягнула небяспечныя вылазкі да чужых валадарстваў. Дмітрыю Пархачову не хапіла зусім трошкі шанцавання, каб засмуціць сваіх некалі былых аднаклубнікаў. На вышыні зноў апынуўся Александр Гутар. Зрэшты, зусім хутка прыйшлося сур'ёзна паднапружыцца і засумаваўшаму візаві. Александр Бычунок пасля знішкі уругвайскага легіянера Какара пэўна паспеў уявіць сябе героем матчу, але Сімас Кіндарес неверагодным сэвам у момант развеяў салодкія ілюзіі. Праз 10 хвілін Ігар Стасевіч адважыўся на другі ўдар у матчы, але матч прасвістаў крыху вышэй за браму. Но гэты стрэл ва ўпор стаў своеасаблівай кропкай невяртання. Лаўры героя зноў набыў Сімас Кіндарес. У ролі няўдачніка выступіў Костин Курэля. У канцы матчу мінчукам усё ж такі пашанцавала заштурхнуць мяч у вароты апанента, але бакавы рэферы вельмі спрэчна ўсталяваў па-за гульнёй. 0-0. Дынамаўцы крыўдна разбазарваюць ачкі з аўтсайдерамі. На жаль, з-за тэхнічных праблем усе знакавыя і драматычныя падзеі гэтай гульні засталіся за кадрам. Просім прабачэння, але не ўсё залежыць ад нас, а развіваліся падзеі так. Шукаючы сябе Гомель прымаў у родных пенатах здзімаючага ад тура да тура гродзенскі Нёман. Гаспадары на працягу ўсяго паядынку дзейнічалі першым нумарам, але каторы раз сапраўдным бічом выступала старая хвароба – адсутнасць выніковасці. Што так доўга не атрымлівалася ў нападнікаў і паўабаронцаў, у другім тайме злішкам кампенсаваў Сяргей Канцавы.
Яго прадуктыўнае далучэнне ў атаку стала сапраўдным апакаліпсісам для салапеўшых гасцей. На 88-й хвіліне Сергей Кондратьеў дагуляўся да выдалення, чым раздзьмуў маленькую іскру надзеі Нёману. Аднак недарэчныя дзеянні ва ўласнай штрафной абаронцы тут жа яе патушылі. Штатны пенальціст Антон Матвеенка бездакорна развёў па розных кутках мяч і брамніка. 2-0. Нёман, уразіўшы сваю выніковасцю на старце, пяты матч запар не можа выбрацца з засушлівых ветраў. Падобна на тое, што дружыну Сергея Саладомнікава проста сурочылі. Своеасаблівае дэрбі цяжкіх цягачоў і аўтамабільных колаў маглі назіраць гледачы ў Жодзіна. Цікава, што ў гэтым годзе клубы ўжо сустракаліся ў рамках чвэрцьфіналу кубка, і тады апынуліся мацней аўтазаводцы. Пасля буйной вікторыі над мазырскай Славіяй яны цалкам абгрунтавана мелі намер парадаваць мноствам галоў і хатнюю арэну, але атрымаўся няспрытны канфуз. Дзяніс Вася на 12-й хвіліне пасля розыгрышу вуглавога выскачыў вышэй за ўсіх абаронцаў і непрыкметным кіўком галавы астудзіў запал гаспадароў. Спрацавала хатняя загатоўка. 0-1 Белшына па-добраму працягвае здзіўляць. Зараз вы яшчэ раз можаце азнаёміцца з вынікамі першага гульнявога дня. Прагназаваныя перамены ў турнірнай табліцы так і не наступілі. Салігорскі Шахцёр па-ранейшаму выглядае незнішчальным. Батэ зусім ушчыльную наступае ім на пяткі і ні ў якім разе не дае расслабіцца лідэру. Мінская Дынама з-за ўласнага марнатраўства працягвае здавольвацца трэцім радком. У суботу 9-й тур працягнецца. Пры магчымасці абавязкова зазірніце на арэну або падтрымайце сваю любімую каманду праз інтэрнэт-трансляцыі на сайце www.sport.by/football. Усяго вам добрага. Да пабачэння!